Добрый дзень, шановныя слухачы. Мы працягваем праграму «Грамадзянская навука». І ў папярэдніх выпусках мы размаўлялі пра тое, што такое ацэнка ўздзеяння на навакольнае асяроддзе, як чытаць справаздачы і як грамадскія назіранні могуць уплываць на канкрэтныя інвестыцыйныя праекты. А сёння мы хацелі паразмаўляць пра інструменты, у тым ліку стратэгічную экалагічную ацэнку, якія працуюць яшчэ да этапа з'яўлення ці рэалізацыі ўжо канкрэтнага інвестыцыйнага праекта, каб вырашыць, у якім напрамку ўвогуле будзе развівацца дадзеная тэрыторыя, рэгіён ці цэлы сектар эканомікі. І ў гэтым всім нам дапаможа разабрацца наш эксперт, старшыня правлення фонду «Нерушнатура» Уладзімір Зуеў. Добрый дзень, Уладзімір. Добрый дзень. Некаторыя з слухачоў, напэўна, маглі чуць пра ацэнку ўздзеяння на навакольнае асяроддзе, некаторыя нават маглі прымаць удзел у грамадскіх абмеркаваннях або пісаць каментары, ініцыяваць грамадскія экалагічныя экспертызы. На фоне гэтых інструментаў СЭА, то бок скарочана стратэгічная экалагічная ацэнка, застаецца ў ценю як некая бюракратыя, ці нават сумная бюракратыя. Уладзімір, што гэта за інструмент і у чым яго стратэгічнасць? Калі гаварыць проста, то стратэгічная экалагічная ацэнка – гэта своеасаблівы фільтр для планаў, стратэгій, якія хоча здзяйсняць дзяржава. Калі мы гаворым пра нейкі аб'ект, то менавіта шкода ад яго вельмі канкрэтна ацэньваецца і з тэрыторыямі, і з лічбавымі паказчыкамі. А стратэгічная экалагічная ацэнка, яна ацэньвае шкоду нават ад ідэі. Напрыклад, дзяржава піша, прамысловасць в вобласці ў бліжэйшыя гады будзе паказваць рост на 20%. А стратэгічная экалагічная ацэнка, яна можа сказаць, а ці вось гэты рост, ён паўплывае на навакольнае асяроддзе, ці хопіць тым жа прадпрыемствам, напрыклад, вады для тэхналагічнага забеспячэння. І ці не задыхнуцца, напрыклад, людзі ад тых сумарных выкідаў растучай прамысловасці. І, па сутнасці, стратэгічная экалагічная ацэнка – гэта інтэграцыя вось гэтых нормаў экалагічных, нормаў, які датычны здароўя людзей, і нормаў, звязаных з эканомікай або паказчыкамі эканамічнымі. І без існавання, без правядзення стратэгічнай экалагічнай ацэнкі мы проста можам апынуцца мець, напрыклад, такім стане, калі будзем мець залатую інфраструктуру, якая праз 5 гадоў акажацца крыніцай моцнай экалагічнай катастрофы. А былі такія сітуацыі? Так, і вось калі ацэнка ўздзеяння на навакольнае асяроддзе, яна аналізуе канкрэтны праект, то стратэгічная экалагічная ацэнка, напрыклад, развіцця канкрэтнай галіны вытворчасці, напрыклад, цэментнай вытворчасці, яна можа паказаць, што будуць выкарыстоўвацца пэўныя тэхналогіі. Таму што вельмі важна, як у ацэнкі ўздзеяння на навакольнае асяроддзе, так і ў СЭА канкрэтна мець, якая будзе шкода для навакольнага асяроддзя. І праектыроўшчыкі звычайна прапануюць некалькі варыянтаў, альтэрнатыўных варыянтаў развіцця. І калі ў стратэгіі развіцця, напрыклад, цэментнай вытворчасці будуць выкарыстоўвацца старыя тэхналогіі, але яны будуць даваць валавую нейкую прадукцыю, то шкода для навакольнага асяроддзя яна можа толькі ўзмацніцца і для навакольнага асяроддзя, і для здароўя. Але калі праектыроўшчыкі на стадыі вось гэтай стратэгічнага планавання заплануюць выкарыстанне больш ашчадных тэхналогій, то, канешне, можна і дасягнуць і эканамічных вынікаў, і, канешне, зменшыць негатыўны ўплыў на навакольнае асяроддзе. Тады ў якіх выпадках робіцца стратэгічная экалагічная ацэнка? Згодна з нацыянальным заканадаўствам, стратэгічная экалагічная ацэнка, яна праводзіцца для дзяржаўных, рэгіянальных і галіновых праграм, напрыклад, у энергетыкі, сельскай гаспадаркі, транспарце, турызме, недракарыстанні і сістэме кіравання адходамі. То бок гэта велізарны дакумент, які робяць, напэўна, цэлы інстытут. Так, і, дарэчы, таксама стратэгічныя экалагічныя ацэнкі абавязкова праходзяць усе горадабудаўнічыя планы.
напрыклад, это можа быць сістэма развіцця гарадскога транспарту Брэста. Гэта можа быць праграма мадэрнізацыі, я ўжо узгадаў, цэментнай прамысловасці. Гэта стратэгія кіравання воднымі рэсурсамі на пэўны час. Логіка ў гэтых працэсах, яна вельмі зразумелая, таму што якраз і дзяржаўныя праграмы, і рэгіянальныя праграмы, яны якраз і ствараюць вось гэтую базу для шматгадовага развіцця ці галіны, ці тэрыторыі. І менавіта гэтыя планы і праграмы, яны ўжо на стадыі праектавання ідэі могуць быць зразумелы, якую шкоду чалавеку і навакольнаму асяроддзі могуць нанесці. А дзе тут месца тады для звычайных людзей? З датчыкамі ці назіраннямі, пра якія мы не раз размаўлялі. Гэта месца дастаткова яскрава бачнае, таму што у працэсе ацэнкі эксперты, напрыклад, могуць прапаноўваць свае варыянты, а грамадскасць падчас абмеркаванняў, яна можа сказаць: вы разгледзелі два варыянты, чаму няма іншых? Напрыклад, замест асушэння балот або рэканструкцыі меліярацыйнай сеткі, чаму вы не разглядаеце пытанне аднаўлення балот, рэнатуралізацыі? Грамадзянская навука, яна дапамагае параўнаць гэтыя альтэрнатывы экспертаў не на паперах, а на аснове рэальных фактаў з месцаў, з пэўнай тэрыторыі. І гэта робіць выбар больш празрыстым і абгрунтаваным. Калі паглядзець ўнутр гэтага дакумента, такі даклад, напрыклад, па СЭА, то што там шукаць? Як зразумець звычайнаму чалавеку? Гэта проста некае апісанне прыроды ці нешта большае? Навогуле, экалагічны даклад па стратэгічнай экалагічнай ацэнкі, ён дастаткова аб'ёмны, і там ёсць шмат раздзелаў. Перш за ўсё, гэта аналіз стану навакольнага асяроддзя, гэта прагноз змянення тэрыторыі пры розных сцэнарах, ацэнка ўздзеяння на здароўе, аналіз розных рызык, у тым ліку кліматычны. І вось я ўжо ўзгадваў, што самае сакавітае гэта якраз той раздзел аб альтэрнатывах рэалізацыі той ці іншай праграмы або стратэгіі. Альтэрнатыва гэта значыць, што альбо так, як мы хочам, альбо ніяк? Гэта, па-першае, засноўваецца на міжнародных стандартах, і яны прапануюць разглядаць менавіта разумныя альтэрнатывы. Гэта не проста форма так ці не. Распрацоўшчык павінен параўнаць розныя шляхі. Напрыклад, гэта так званая нулявая альтэрнатыва, то есть это сцэнар мінімум дзеянняў. Што будзе, калі мы пакінем тэрыторыю ці тую ці іншую, напрыклад, галіну вытворчасці, такой, як яна ёсць. Другая альтэрнатыва – гэта зялёны сцэнар. То есть, што будзе, калі, напрыклад, у гарадах замест бетонных паверхняў мы будзем выкарыстоўваць там блакітна-зялёную інфраструктуру і ствараць не бетонны горад з хмарачосаў, а горад-губку, які здольны будзе усмоктваць ваду і выкарыстоўваць для сваіх патрэбаў. І, канешне, трэці, это можа быць тэхналагічны і геаграфічны варыянт. Выкарыстаць, напрыклад, іншую тэхналогію ачысткі газавых выкідаў. Яна можа быць даражэйшая і з пункту гледжання будаўніцтва, але яна будзе больш ашчадная для здароўя чалавека і навакольнага асяроддзя, таму што здароўе і стан навакольнага асяроддзя таксама можна эканамічна падлічыць. Наколькі потым прытрымліваецца гэтых дакументаў? Скажам, ёсць такія краіны, дзе за аўтарытарнай уладай, там могуць проста сказаць зверху, што мы хочам гэты варыянт, і ўсё, што навукоўцы і спецыялісты прапануюць, яно можа папросту застацца на паперы. Стратэгічная экалагічная ацэнка – гэта працэс, які доўжыцца гадамі. І тут якраз на сцэну выходзіць маніторынг, таму што згодна з міжнародным пратаколам па стратэгічнай экалагічнай ацэнкі дзяржава павінна не проста ацэньваць рызыкі, а яшчэ сачыць за тым, што адбываецца ў рэальнасці падчас рэалізацыі плана. І прычым вынікі гэтых назіранняў павінны быць даступныя грамадскасці, напрыклад, як у краінах Еўрапейскага Саюза. У Беларусі пакуль інфармаванне па маніторынгу яны не поўнай меры публікуюцца. Гэта маніторынг, гэта дзяржаўныя структуры яго вядуць, ці грамадзяне таксама могуць? Гэта абавязкова ведуць дзяржаўныя структуры, таму што яны справаздачацца ў тым ліку перад міжнароднымі арганізацыямі, калі ўдзельнічаць у міжнародных дамоўленасцях, але грамадзяне інструментамі грамадзянскай навукі таксама могуць праводзіць такі маніторынг, і якраз
сігналізаваць аб пагаршэнні сітуацыі пасля, напрыклад, пачатку будаўніцтва або ўжо дзейнасці праекта. Па-першае, грамадзяне могуць сігналізаваць аб змене стану навакольнага асяроддзя, а змене стану здароўя, напрыклад, з'яўленні нейкіх хвароб, якія да пэўнага часу не адчуваліся. Ну і, канешне, самае галоўнае ў маніторынгу, грамадзянскім маніторынгу, гэта праверка таго, ці выконваюцца зялёныя меры, якія былі абяцаны ў самім дакуменце стратэгічнай экалагічнай ацэнкі. Так што для гэтага выкарыстоўваюцца пэўныя індыкатары, і яны павінны быць канкрэтнымі, вымяральнымі і даступнымі, што мы і робім, калі разглядаем грамадзянскую навуку. Ну і вось валанцёры з датчыкамі могуць быць такімі індыкатарамі? Так, грамадзянская навука, яна можа даваць інфармацыю аб ходзе рэалізацыі праграм значна хутчэй за афіцыйныя справаздачы, і у шмат якіх краінах дадзеныя менавіта грамадзян выкарыстоўваецца для праверкі вынікаў ходу таго ці іншага праекта, праграмы ці стратэгіі. А што паказвае сусветны досвед? Ці ёсць прыклады таго, дзе распрацоўваюцца такія стратэгічныя планы і потым ці яны працуюць? У якасці прыклада, мабыць, трэба назваць краіны, перш за ўсё, Еўрапейскага Саюза, таму што стратэгічная экалагічная ацэнка, яна актыўна выкарыстоўваецца для кліматычных планаў, ну, можна так сказаць, планаў адаптацыі, планаў змянення эканомікі ў сувязі са зменамі клімату. Гэта планы энергетычнага пераходу, гэта транспартная палітыка, стратэгія развіцця гарадоў тых жа самых, напрыклад, Варшавы. Не так даўно яна абмяркоўвалася. Напрыклад, у Швецыі стратэгічная экалагічная ацэнка, яна прымяняецца пры распрацоўцы нацыянальных энергетычных стратэгій і аналізуе сцэнарыі, напрыклад, дэкарбанізацыі, і абавязкова там прапісваецца удзел саміх грамадзян, як сваёй хатняй гаспадаркай, так і, напрыклад, грамадзян, якія могуць даць дадзеныя аб стане навакольнага асяроддзя і здароўя. Таксама у той жа Швецыі і ў іншых краінах Еўропы грамадзяне актыўна запрашаюцца да грамадскіх абмеркаванняў, да адкрытых кансультацый і да работы ў розных сумесных групах. А вы вось згадалі Варшаву, то якія тут тэндэнцыі вы заўважылі? З пункту гледжання стану навакольнага асяроддзя Варшава мае пэўныя такія ўжо свае ідэі нават на некалькі дзесяцігоддзяў, але грамадзяне як могуць уплываць? Грамадзяне, па-першае, могуць сігналізаваць аб недастатковай колькасці зялёных насаджэнняў. І гэтыя іх ідэі, гэтая інфармацыя, яна можа быць хутка вырашана праз, напрыклад, той жа самы бюджэт абывацельскі, калі грамадзяне ініцыююць нейкія змены, а дзяржава, ну, горад, ён уносіць сродкі і канкрэтна змяняе ту іншую тэрыторыю. Або дрэвы садзіць, або нейкі кветкавы газон, або, напрыклад, апошнія змены вельмі істотныя, гэта азеляненне транспартных магістраляў, калі і травяністыя расліны, і кветкавыя расліны саджаюцца амаль што паміж рэйкамі трамваю. Гэта і прыгожа, і гэта выконвае сваю экалагічную функцыю ў выглядзе паглынання вуглекіслага газу і іншых забруджвальнікаў навакольнага асяроддзя. Ну, але гэта ўжо такія канкрэтныя вырашэнні, гэта ж не стратэгічнае, то вось пытанне, ці тут ёсць праблемы. Безумоўна, якраз стратэгіі павінны з цягам часу пераходзіць на канкрэтыку ў выглядзе нейкіх лакальных праектаў змену. Так што гэта вельмі добра, таму што стратэгію можна на паперы напісаць, запланаваць ее на перыяд там, 2100 года, але мы з вамі да гэтага не дажывем, і дзейнасць у межах гэтай стратэгіі трэба рэалізоўваць уже зараз. Ну, усе гэтыя стратэгічныя дакументы, яны ў канечным выніку яны рэалізуюцца, канкрэтызуюцца ў розных планах дзеянняў. Ці не трэба іх цяпер ўсё часцей пераглядаць? Ну, бо стратэгія... Так, прыходзіцца так, таму кажам, што ёсць змены клімату, стратэгія так. Напісаная, не ведаю, 10 год таму. Гэты бягучы маніторынг, ён можа паказаць, што нейкія моманты прапісаны ў стратэгіі патрабуюць карэктыроўкі. І гэта робіцца дзякуючы грамадзянам, звычайным грамадзянам. Што людзям трэба памятаць і ведаць пра стратэгічную экалагічную ацэнку і чаму гэта важны дакумент? Па-першае, трэба гаварыць пра тое, што стратэгічная экалагічная ацэнка, калі яна зроблена своечасова, яна эканоміць грошы, а гэта ўсё падаткі грамадзян, яна зніжае рызыкі як для тэрыторыі, як для гарадоў, так і для сем'яў і асобаў. І яна, канешне, вот гэты
папярэдні удзел у распрацоўкі стратэгіі, ён прадухіляе канфлікты і спрыяе добрым адносінам паміж рознымі ўзроўнямі нашай грамадскасці. Падчас стратэгічнай экалагічнай ацэнкі яны могуць змяніць свой лад жыцця так, як яны хочуць. Дзякуй вялікі. Нагадаю, што ў нас у гасцях быў старшыня правлення фонду «Неруш Натура» Владимир Зуев, з якім мы размаўлялі пра адзін з даступных інструментаў экалагічнай ацэнкі. Гэта стратэгічная экалагічная ацэнка. Дзякуй, да сустрэчы.